Еўрарадыё.FM. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Глядзець трансляцыю са студыі можна ў нашых сацыяльных сетках Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама на нашым канале YouTube. Зараз мы пагаворым пра гісторыю Беларусі, а калі больш дакладна, пра міжваенны перыяд 1921-1941 год, а нагодай для гэтага стане выстава «Мяжа была пад Мінскам», якая зараз праходзіць у Нацыянальным літаратурным музеі Янкі Купалы. А наш госць, з якім мы будзем размаўляць, гэта гісторык Ігар Мельнікаў, які якраз спецыялізуецца на гэтым перыядзе. Прывітанне. Вітаю. Ігар, каб даказаць нам, аргументаваць, што ён спецыялізуецца на гэтым перыядзе. Ну так, сціпло сказалі, спецыялізуецца. Моя выстава, насамрэч. Ну, і таму мы з вами пра яе і паразмаўляем. Ну, хацела сказаць, што прынес, па-першае, афішу выставы. Да, я не ведаю, што зараз паказваюць. Да, паказваюць афішу, ну і па-другое, кніжку, прысвечаную. Якраз кніжка «Верасень 39-го. Магіла неаб'яўленай вайны». Ну, тут, па сутнасці, два праекты, которые я рыхтаваў на 80-ю гадавіну з моманту пачатку Другой сусветнай вайны. І вось они, дзякуй Богу, рэалізаваны, у тым ліку, дзякуючы і падтрымцы Еўрарадыё. Дзякуй вам за гэтыя словы. Спадзяюся, што сапраўды наша падтрымка прынесла плён. Ну, прынамсі, тое, што кніга ёсць, гэтаму таксама доказ. Давайце спярша пра выставу. Што там ёсць? Я вось, калі ўяўляю гэты перыяд міжваенны, мне адразу прыходзіць на думку рамантыка кантрабандыстаў. Вось гэта ўвесь бізнес, варункі такія, карацей, стылістыка народнага альбома. Ці падобная выстава на тое, што мы можам пабачыць, пачуць. З аднаго боку, дзякуючы Пісецкаму, мы ведаем тую мяжу, як мяжа, праз якую хадзілі кантрабандысты, дзе стралялі прыгожыя памежнікі, дзе звычайныя сяляне ці людзі вымушаны былі гандляваць, але гэта толькі маленечкі кавалачак той самай мяжы. Насамрэч, выстава гэта праца больш чым 5 маіх гадоў жыцця, а можна казаць і 10 гадоў апошніх. Збіраліся матэрыялы, артэфакты, ну, вы таксама ведаеце кнігі, ўжо 16 кніг выйшла. Весь час все збіралася, і ўрэшце-рэшт, дзякуй Богу, пры падтрымцы Нацыянальнага літаратурнага музея Янкі Купалы атрымалася зрабіць гэты праект, на якім прадстаўлены ўсе бакі той мяжы. Насамрэч, пачынаючы ад таго, што там прадстаўлены савецкі і польскі бок, заканчваючы дзейнасцю кантрабандыстаў, дзейнасцю выведкі, дзейнасцю жыццю звычайных людзей. Незразумела 39-й год, бо выстава адкрывалася невыпадкова 17 верасня 2019 года. Ну і насамрэч, дзякуй Богу, што сапраўды атрымаўся гэты праект. Я магу зараз ужо казаць з упэўненасцю, што ў Беларусі няма такіх больш выстаў, якія так падрабязна расказваюць пра дзейнасць савецкіх памежных войскаў, польскіх корпусаў аховы памежжа, які ахоўваў мяжу з боку заходняй Беларусі ці ўсходніх паўночных ваяводстваў Другой Рэчы Паспалітай. Іншых аспектаў, напрыклад, пінская флатылія. У гэтым годзе у нас стагоддзе стварэння пінскай рачной флатыліі войска польскага, і гэта цікава, насамрэч, таму што гэта таксама беларуская старонка гісторыі. Незразумела, 17 верасня 39 года, што адбывалася на той мяжы ў гэты дзень, якія адбываліся баі, колькі крові было праліто. Пра гэта, дарэчы, і кніжка «Верасень 39-го. Магіла неаб'яўленай вайны». Таксама выданне, можна казаць, без сціпласці унікальная, таму што тут усе, насамрэч, пахаванні савецкія, польскія, вайсковыя, цывільныя з 39-го года, беларускі катынскі спіс, сталінскія рэпрэсіі. Это наша беларуская гісторыя. Нельга адкінуць, напрыклад, польскі бок і даследаваць толькі савецкі. Нельга адкідаваць савецкі і паказваць толькі польскі. Людзі заплацілі высокую даніну за тое, каб мы сёння жылі аб'яднанай дзяржаве. Ну і гэтую ахвяру, гэтую трагедыю варта памятаць, паказваць праз выставы, праз кнігі. Як вы збіралі экспанаты для гэтай выставы? Я так разумею, што частка была ў Беларусі, частка
была ў Польшчы, калі яна ахоплівае жыццё памежнікаў, быт памежнікаў з двух бакоў мяжы. Ну, насамрэч, калі казаць пра тое, што гэта два бакі, таксама той польскі бок гэта зараз беларускі бок. І гэта таксама заходняя Беларусь даваенная, зараз гэта заходняя обласці БССР, Беларусі, БССР, гаворка па Фрэйду. Але насамрэч справа такая, што сапраўды некаторыя артефакты ёсць з Польшы, сённяшняй Польшы, сучаснай Польшы, але з большасці гэта ўсё артефакты, якія паходзяць з нашай тэрыторыі Беларусі. Напрыклад, друкавальная машынка нямецкая, якая стаяла на польскай стражніцы. Там польскія літаркі. І гэтую друкавальную машынку проста селянін взяў, прыхапаў сябе ў хаце і трымаў яе да пачатку 21-го стагоддзя, пакуль гісторыкі гармейнікаў не прыйшоў і не набыў гэтыя рэчы. Шыльды з памежных слупоў. Гэта унікальныя рэчы. Гэта рэчы, якія могуць пахвастацца шматлікія музеі нашыя беларускія, альбо гэта закрытыя музеі, напрыклад. А тут, калі ласка, і савецкая шыльда ранняга ўзору, і савецкая шыльда 30-х гадоў, польскія кавалкі шыльды, якраз, якія былі знішчаны 17 верасня 39-го года са слупоў, рэканструкцыі гэтых слупоў, арыгінальныя элементы уніформы польскага памежніка, савецкага памежніка 30-х гадоў, уніформа таго ж пінскага марака, ну і вялікая колькасць здымкаў артефактаў, вялікая колькасць здымкаў, якая набывалася на аўкцыёнах, якія людзі самі прыносілі, мне аддавалі. Ну, рэдка так бывае, калі людзі самі прыносяць. У асноўным гэта прыходзіцца набываць за вялікія грошы. Некаторыя артефакты каштуюць 500 і 700 еўра. Але, ведаеце, я не багаты чалавек, но я лічу, што трэба ахвяраваць у тым ліку свае грошы, каб гэтыя артефакты засталіся ў Беларусі. І я такі чалавек, не заўсёды я люблю слова калекцыянер. Я больш гісторык, які збірае гэтыя артефакты, якія потым дапамагаюць мне даносіць гэтую гістарычную праўду, гэтыя факты гістарычныя да грамадства. Ну і дзякуй Богу, зараз ужо вялікая калекцыя, якую можна паказаць, расказаць, падзяліцца з нашым грамадствам, карыстаючыся магчымасцю, запрашаю ўсіх 3 кастрычніка у гэты чацвер, ужо не наступны, у 19:00 музей Янкі Купалы, вуліца Янкі Купалы 4 на выставу. Вы ўласна будзеце праводзіць экскурсію? Так, людзі прыходзяць, пытаюцца, хацяць паглядзець гэтую выставу, і праблема ў тым, што я там не працую музей, поэтому я не магу штодня з раніцы да вечара быць. А ў чацвер зручны час, таму 19 гадзін я там буду нават раней, і калі ласка, прыходзьце, ну, там таксама апошнія асобнікі ёсць гэтай кніжкі. Мяне заўжды цікавіла, ну, вось, калі робіцца выстава і калі там ёсць каштоўныя экспанаты, як вырашаецца пытанне бяспекі? Таму я заўсёды кажуць, давайте мы адкроем, напрыклад, выставу там нейкай прыватнай гасцёўні, ці там нейкім памяшканні прыватным. Ну, я кажу з задавальненнем, але ведаеце, гэта ж не проста планшеты. Танней зрабіць проста планшет са здымкамі, з тэкстамі, з матэрыяламі, і ўсё. Але ці так цікава гэтая будзе выстава? Ну, проста кніжку адкрыў, падручнік нейкі прачытаў. А тут хочацца падысці, паглядзець на гэты арыгінальны артефакт, той же шыльды, там, ці гузік, ці нейкія лускі, ці там узнагароды, ці печаткі, напрыклад. І вось усё гэта на выставе ёсць. І, канешне, на выставе гэта ўсё прадстаўлена. Польскія печаткі, савецкія печаткі, артефакты, дакументы, здымкі. Канешне, патрогаць рукамі гэта немагчыма, але гэта ўсё бачыць можна ў вітрынах. Таму музей — гэта выдатнае месца, дзе можна якраз-такі прадставіць, это ў вітрынах, гэта там адкрытыя пад сігналізацыяй ці закрытыя нейкія рэчы. Ну, насамрэч, гэта добрае месца, і, канешне, варта гэта ўсё рабіць в такіх от памяшканнях музейнага тыпу. То бок, ну, музей сам па сабе прыстасаваны да правядзення выставаў. Калі мы рыхтавалі гэтую выставу, за што я адразу падзякую адміністрацыю музея Янкі Купалы, яны падрыхтавалі і вітрыны, яны падрыхтавалі і манекены прывезлі, і насамрэч палова гэтага музея супрацоўнікаў прыйшло, дапамагала ставіць, устанавліваць гэта ўсё. Мы зрабілі гэта ўсё за дзень, хаця рыхтавалася гэта, ну, на працягу году. І павінна было быць яшчэ вясной, але тую дату мы перанеслі на восень, і аказалася, што слушна перанеслі на 17 верасня. Ну, лагічна, прынамсі. Гэта лагічная дата для такой выставы. Яна працуе ўжо, вось, дарэчы, 2 тыдні роўна, так, і я думаю, што там, як і на кожнай выставе, ляжыць кніжачка з водгукамі. Чакаю, усіх заклікаю запісваць, і запісваюць там людзі. Дарэчы, водгукі там ёсць на розных мовах. Прабачце, што перабіў вас, але насамрэч адразу раскажу, што ёсць і па-ангельску, па-беларуску, па-расейску і па-польску. Вельмі цікава, якія водгукі пакідаюць людзі, бо сама па сабе тэма
гэтай вось вайсковай кампаніі, якая пачалася 17 верасня 1939 года з боку Савецкага Саюза, уз'яднання Беларусі, яна абсалютна неадназначная, і як мне здаецца, што ёсць людзі, якія лічаць яе нечым станоўчым там для Беларусі, ёсць іншыя людзі, якія лічаць яе нечым адмоўным, да? Улічваючы там тое, што частка насельніцтва трапіла пад рэпрэсіі савецкія і гэтак далей. З якімі водгукамі людзі пакідаюць гэту выставу? Не ведаю, можа, яна каго-небудзь пераканала у тым, што ўсё ж такі не трэба быць таким полярным. Слушнае пытанне, але моя праца якраз і накіравана не на тое, каб пераконваць кагосьці, але каб даць гістарычныя факты. І я ў сваіх кніжках, 16 кніг ужо зроблена, все-таки третья выстава, ці нават четвертая выстава, можна сказаць. Якраз імкнуся даць тыя такія вось пунктики, на якія трэба апірацца, каб вывучаць гэтую тэму. І вось я даю факты, матэрыялы. Той же 17 верасня я паказваю пра трагедыю і аднаго і другога боку. Адны абсалютна верылі пра тое, што яны ідуць вызваляць тэрыторыю, дапамагаць братам беларусам, братам украінцам ад панскага іга. Іншыя да канца выконвалі загад, які яны атрымалі, і да канца абаранялі сваю дзяржаву. Там было сярод іх таксама немало беларусаў. У меня там унікальны дакумент прадстаўлены. 14 верасня, за 3 дні да пачатку паходу Чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь, гэта дзённы загад батальёна КАП «Красная». Якраз «Красная» пад Радашковічамі, вельмі блізка да вайны савецка-польскай мяжы, і там 650 прозвішчаў рэзервістаў, якія прыйшлі ў батальён якраз на папаўненне. І ў асноўным гэта беларусы. Прозвішчы бачныя, асноўным гэта мясцовае насельніцтва. І вось гэтыя хлопцы ў большасці якраз папоўнілі гарнізоны вось гэтых стражніц, якія знаходзілі. То бок яны якраз і сустрэліся з гэтымі маладымі хлопцамі-беларусамі, якія беларусамі, украінцамі, расіянамі, якія перайшлі ў чырвонаармейскай форме мяжу. Красная, і яно было па той бок мяжы. Красная гэта было з польскага боку. Радашковічамі і Маладзечным. Атрымліваецца прыкладна пасярэдзіне. Радашковічы, відаць, былі на самой мяжы. У Радашковічах была стражніца, пад Радашковічамі была савецкая памежная застава Чыравічы. І насамрэч на выставе прадстаўлена вялікая колькасць цікавых унікальных экспанатаў, якія мы знайшлі на месцы знаходжання гэтых гарнізонаў. Вельмі часта гэта ўсё раскопана чорнымі капальнікамі. Яны забіраюць самае каштоўнае, яны кідаюць тое, што ім не патрэбна. Я, як апошні бомж, збіраю ўсё, і цэглу, і дрот, і нейкія рэчы. Я лічу, што гэта артефакты нашай гісторыі. І вось гэтая цэгла са стражніцы, да, ці нейкі элемент там упрыгожвання, гэта унікальны дакумент, матэрыял, артефакт, які расказвае пра тую функцыянаванне той жа мяжы. Брытанская цэгла Рамсей са стражніцы вось пад Мінскам, пад Заслаўем, да. Далёкае хутар, далёкае месца, цывілізацыі амаль няма. І вось тут кафель з Варшавы, цэгла з Лондона, і вельмі прыгожа і насамрэч цікава. То бок палякі вельмі грунтоўна падыходзілі да таго, каб абсталёўваць, будаваць гэтыя стражніцы. Стражніца — это нешта накшталт КПП, я так разумею. І КПП, і стражніцы было. Стражніца — застава. Па-расейску гэта застава. Насамрэч былі ў них заставы на лініі мяжы у польскага боку, былі ў них батальённыя казармы, ротныя казармы на мяжы. Ну, мяжа ахоўвалась моцна з боку польскага, але, конечно, не так моцна, як з боку савецкага, бо там, напрыклад, з савецкага боку яшчэ былі ўмацаванні мінскага ўмацаванага раёна, тое, што памылкова не заўсёды правільна называюць лініяй Сталіна. І савецкія памежныя заставы, выведка польская працавала. Я працаваў у польскіх архівах, і цэнтральны вайсковы архіў пад Варшавай у Рэмбертаве, і архіў стражы гранічнай, і там унікальныя дакументы знайшліся па функцыянаванні савецкай памежнай аховы. Дарэчы, на вялікі жаль, архіў ФСБ закрыты, зачынены, нашы архівы зачынены, і матэрыялы гэтыя цяжкія выцягнуць адтуль. А вось польскі бок смяяўся нават, калі мяне запрасілі. Да, мяне месяц цэлы правяралі, але калі праверылі, дапусцілі да гэтых спецыяльных архіваў. І, калі ласка, карыстайся. І вось польскі бок імі вывучаны, а савецкі, некаторыя, напрыклад, там прадстаўлена унікальная рэч, гэта не рукапісная, самаробная газета Койданаўскага, 16-го Койданаўскага, потым Дзяржынскага памежнага атрада. Гэта стенная газета, настенная газета, наклад якой быў 30 экземпляраў. І, ведаеце, я яе дастаў з запечатанай яшчэ ў 30-е гады такой
канверта, каперты такой. Я падышоў до супрацоўніка архіва і запытаў, ці магу я сламаць гэтую печатку, бо я хочу паглядзець, што ж там унутры. Да, калі ласка, бо нас это мало цікавіць, а вы там, відаць, што-то знойдзеце. Я зрабіў сканы, і зараз гэтыя сканы якраз на музеі Янкі Купалы прадстаўлены. Шановны Ігор, мы мусім перарвацца на выпуск навінаў. Літаральна праз 2 хвіліны мы вернемся ў студыю Еўрарадыё. Мы абмяркоўваем зараз выставу «Мяжа была пад Мінскам», якая праходзіць зараз у Мінску, а таксама той час, міжваенны час на мяжы Беларусі і Польшчы. Не пераключайцеся, праз 2 хвіліны вяртаемся да размовы. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. У Беларусь прыедзе вярхоўная прадстаўніца Еўрасаюза па замежных справах і палітыцы бяспекі Федэрыка Магеріні. 4 і 5 кастрычніка ў Мінску пройдзе сустрэча ўсходняга партнёрства высокага ўзроўню. Москва і Мінск на гэтым этапе не абмяркоўваюць стварэнне ваеннай базы Расіі ў Беларусі. Ёсць абвязальніцтвы, якія кампенсуюць адсутнасць такой базы, заявіў прэс-сакратар расійскага прэзідэнта Дмітрый Пяскоў. Нагадаю, раней кіраўнік МЗС Беларусі Владзімір Макей у інтэрв'ю РБК выказаў меркаванне, што ў размяшчэнні на тэрыторыі краіны расійскай ваеннай базы няма ні практычнага, ні палітычнага, ні ваеннага сэнсу. Таксама спадар Макей у інтэрв'ю РБК заявіў, што першапачатковыя прапановы з Масквы былі непрыймальныя для Беларусі, бо тычыліся стварэння наднацыянальных структур, ад чаго ў выніку адмовіліся. Макей падкрэсліў, што інтэграцыйная праграма адпавядае саюзнай дамове Беларусі і Расіі, а што да непрыймальных прапановаў, то іх ініцыявалі адразу некалькі расійскіх структур. Гендырэктар мінскага завода шасцірняў Сергей Пацкевіч асуджаны за хабар у асабліва буйным памеры на 7 год 6 месяцаў узмоцненага рэжыму. Гэты прысуд прагучаў 1 кастрычніка ў судзе Маскоўскага раёна. У лютым Пацкевіч быў затрыманы ва ўласным кабінеце падчас атрымання 20 000 еўра ад прадстаўніка замежнай камерцыйнай структуры. Пра надвор'е ў найбліжэйшыя суткі магчымае ўсё яшчэ ўзмацненне ветру, тэмпература паветра 13-17 градусаў са знакам плюс. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. У Мінску у Нацыянальным літаратурным музеі Янкі Купалы працуе выстава «Мяжа была пад Мінскам». Нескладана здагадацца, што яна прысвечана беларуска-польскаму памежжу ў часы пасля заключэння рыжскай, так званай рыжскай мірнай дамовы ў 1921, працяжнік 1941 годзе. Да нас завітаў сёння гісторык Ігор Мельнікаў, які, ну, в прынцыпе, не аднаасобна, але складаў гэтую выставу з экспанатаў, якога яна складзеная. Прывітанне яшчэ раз, Ігор. Вітаю. Мы, ў прынцыпе, размаўлялі з вамі пра тое, што там адбывалася, пра польскія стражніцы, пра тое, што там можна знайсці, як яны былі пабудаваныя. Ці захавалася што-небудзь ад аналагічных пабудоў з савецкага боку? Да, ледзь не сказал, з беларускага боку мяжы, але гэта так. Беларуска-беларуская мяжа, можна сказаць. Беларуска-беларуская мяжа. Ну, вот так сапраўды. Что там можно Адразу вот тут вот пракаментую храналагічныя рамкі выставы. Некаторыя кажуць, а чаму до 41-го года? Бо сапраўды, вось гэтая беларуска-беларуская мяжа, яна праіснавала до 41-го года, бо саветы трымалі яе пасля 39-го года, і так просто перасекчы гэтую мяжу было немагчыма. Трэба было мець дазвол ункусаўскі, і толькі потым можна было паехаць. І фактычна толькі пасля нападу Германіі на Савецкі Саюз гэтая мяжа загадала доўга жыць. Цікавая акалічнасць, я абсалютна не ведаў пра гэта. Так. То бок мы святкуем 17 верасня як дату ўз'яднання. Ёсць вуліцы ў розных гарадах, вуліцы 17 верасня, да, а фактычна там захоўвалася мяжа ўнутры. Шмат габрэяў загінула, дарэчы, у гетта, бо яны не змаглі эвакуіравацца з тэрыторыі заходніх абласцей БССР, бо іх трымалі вось тыя самыя памежнікі на той унутранай мяжы. Для немцаў таксама быў вялікі сюрпрыз, што яны сустрэлі унутры дзяржавы, унутры краіны якраз яшчэ адну нейкую мяжу. Ну, гэта нешта падобнае нават да берлінскай сцены. Ну, в нейкім сэнсе
сэнсе, да, она была больш слабая, бо там, напрыклад, шмат перайшло памежнікаў ты ж умацаванняў на новую мяжу з Германіяй, ўжо там на Бугу, на Нёмане, але ўсё роўна она працягвала ахоўвацца. Савецкі бок таксама вельмі цікавы, і вось тут праца ў архівах мне дапамагла, бо калі з польскага боку ёсць там здымкі, матэрыялы, нейкія ўспаміны, то з савецкага боку кожны савецкі чалавек ахоўваў тую мяжу, і насамрэч гэта было так досыць моцна і да сённяшняга дня бачна, што людзі баяцца расказваць, баяцца паказваць. І трагедыя гэтай мяжы ў тым, што пасля, нават не пасля вайны, 60-е, 80-е гады на гэтай мяжы пабудавалася вельмі шмат дачных кааператываў, і гэтыя самыя дачнікі, нават все, што заставалася ад той мяжы, ну, все гэта альбо пазнішчалі, альбо закідалі смеццем. І зараз цяжка знайсці гэтую праўду, але ўсё роўна мы шукаем, ёсць мапы, ёсць там, дарэчы, на выставе прадстаўлены гэтыя мапы, ёсць успаміны нейкія, архівныя матэрыяламі дапамаглі, бо, паўтаруся, што польская выведка досыць дакладна ведала, дзе знаходзяцца гарнізоны. Польская выведка здабыла нейкую колькасць савецкіх матэрыялаў. Вельмі цікавыя матэрыялы. Нават пробы былі бетону, з якога будавалі мацаванне мінскага мацаванага раёна. Дакладна апісалі. І тыя матэрыялы, якія, напрыклад, не магу зараз знайсці ў беларускіх архівах ці архівах, напрыклад, расійскіх, закрытых, да, я вот карыстаюся польскімі матэрыяламі. Зразумела, трэба верыфікацыю праводзіць, што-то там было недакладна, але ўсё роўна гэтыя факты мне дапамагаюць знаходзіць, дапамагаюць апісваць. І гэтая самая мяжа ў 41-м годзе змагалася супраць ужо немцаў. Той ж самае Заслаўе, той ж самыя дакі, той ж самыя памежнікі гераічна змагаліся. І вот тут заўсёды хіба такая, вроде как у Беларусі, здаецца, шануюць 41-й год, падзеі 41-45 года, але вось гэтая мяжа ганебная, яна не дае магчымасці даказаць, паказаць вось трагедыю гэтых людзей, тых же самых чырвонаармейцаў, якія сустрэлі нацыстаў ужо на старой мяжы. Мы ездзілі, мы збіралі, вельмі часта, напрыклад, знаходзіш падмурак ад савецкай памежнай заставы. І вось класна, здаецца, вось ён ужо, конечно, раскапаны, ён ужо... А тут раптам пачынаюць валіць лес, і вялікая тэхніка пачынае проста знішчаць і тое, што засталося ад таго падмурка. А раптам там былі пахаванні савецкія. Падмурак, відаць, таму, што проста была разабраная я на цэглу, каб будаваць пасля... Гэта драўляныя звычайныя будынкі, часта іх перавозілі. Напрыклад, у тых жа Радашковічах царква знаходзіцца ў былой савецкай заставе. Іх разбіралі, былі, напрыклад, там далей на Віцебшчыне, вось у раёне той же самай Хатыні, Дальвы, там вельмі часта ўсю інфраструктуру, якая заставалася ад мяжы, немцы просто спалівалі, каб партызаны не маглі хавацца. І слядоў няма, вёсак няма, і насамрэч ніхто ўжо не можа нічога расказаць, бо яшчэ і другая сусветная вайна гэта ўсё наклала свой адбітак на гэтую гісторыю. Але разам тым ўсё роўна ёсць успаміны, вялікая колькасць здымкаў, падпісаных там 13, 14, 16, 15 памежны атрад. Паўтаруся, опять же, вернуся да кніжкі, калі рыхтавалі гэтую кнігу, калі я рыхтаваў гэтую кнігу, то я сваімі сябрамі аб'ездзіў амаль усю Беларусь. Мы наведалі гэтую мяжу ад Верхнедвінска да Давыдгарадка. Вось амаль усе гэтыя тэрыторыі. І збіраючы гэтыя пахаванні, вельмі часта натыкаліся на тое, што, напрыклад, савецкія пахаванні проста схаваліся за 41-45 годам. І мала хто можа сказаць, што гэта было на 2 гады раней, і пры якіх абставінах гэтыя памежнікі ці чырвонаармейцы загінулі. Самы, конечно, сімвол гэта абарона горадні, штурм горадні, там шмат пахаванняў, мы іх сабралі, я іх апісаў. Але што было на мяжы ў гэты момант? Польскі бок што-то памятае, яны збіралі ўспаміны там, напрыклад, тых жа жаўнераў корпуса аховы памежжа ці там проста мясцовых жыхароў. Савецкі бок забыўся пра гэта. Я так разумею, што савецкі бок у прынцыпе не тое, каб папулярызаваў тое, што паміж двума часткамі быццам бы з'яднанай Беларусі ўсё ж такі заставалася мяжа, таму мы і сутыкаемся, магчыма, з тым, што архівы закрытыя. Ну, хаця... папулярызацыя ў іх стаяла, наверное, я так думаю, што, напэўна, на апошнім месцы. Тут, хутчэй, все ж таки ўсё засакрэціць, ўсё не паказаць. Проста засакрэціць. Так, і не расказваць гэтую праўду, бо мяжа — гэта вялікая колькасць перабежчыкаў. Тое, што мы ведаем па Пісецкаму, гэта такая романтызацыя таго жыцця. Сапраўды, Ракаў стаў развівацца, таму што побач знаходзіўся шыкоўны Менск, багаты Менск, які мог плаціць, і таму ў Ракаве было тое, што апісваў Пісецкі. Але гэта не толькі Ракаў, гэта кожная вёска на той самай мяжы, і насамрэч гэтая вёска вось і жыла з той самай мяжы, вымушана была жыць. Была кантрабанда і алкаголем, і наркотыкамі, і золата, і іншыя рэчы, і людзі туды-сюды хадзілі. Такая красамоўная гісторыя.
у верасні 1939 года не было яшчэ дэфіцыту ў крамах на тэрыторыі заходніх абласцей, заходняй Беларусі, вернее, тады яшчэ там усходнія, паўночна-усходніх абласцей другой Рэчы Паспалітай, але прапала соль і запалкі. І вось людзі там адтуль якраз, дзе Купала, гэта звязанкі, перайшлі, жанчына са сваім сынам перайшлі якраз на савецкі бок, на Радашковічы, бо станцыя Радашковіча была па савецкім баку, а мястэчка было па польскім баку. Ну, ад станцыі да мястэчка 14 кіламетраў. Так, ну падзяліліся, насамрэч, гэта так вот досыць цікава. А па першым варыянту рыжскай мірнай дамовы павінны былі быць і тыя, і Радашковічы адны і другія на савецкім баку. Так вось перайшлі, іх там затрымалі, і сказалі, а што это вы сюды прыйшлі? Дык вот, сыночак, няма ў нас запалак і солі. А гэта было раптам 10 ці 12 верасня. Савецкія памежнікі вывелі іх на мяжу і сказалі, бабка, ідзі, маці, дадому, хутка ў цябе будзе і соль, і запалкі. То бок ужо ведалі, насамрэч, што адбудзецца. І тое, што менавіта першымі перайшлі тую мяжу савецкія памежнікі, і шмат з іх загінула, і вось тут я паказваю гэтыя пахаванні, гэта сведчыць пра тое, што, ну, насамрэч, гэта была сапраўды вельмі жорсткая крававая вайна, але нават не ўсе гэтыя памежнікі былі такія, загінулі узнагароджаны потым. І, ну, для Польшы гэта, зразумела, агрэсары. Для нас, беларусаў, сёння гэта вялікая трагедыя, і трэба памятаць і тыя магілы, і паказваць іх, у тым ліку праз успаміны і артефакты. Ну, нават па сёння мы назіраем тое, як, прынамсі, на ўсход ад Беларусі улады імкнуцца прыхаваць загінулых салдат на самых розных войнах, якія зараз вядуцца. Таму, в прынцыпе, гэтая тактыка жыве і па сёння. Да. Тут здзіўляцца няма чаму, але гэта сапраўды сумна. Не шанавалі памяць гэтую, а калі шанавалі, то было шмат гучных лозунгаў нейкіх, але насамрэч вот учора я літаральна паехаў на пахаванне ў вёску Гарані. Там пахаваныя чырвонаармейцы, якія ў 41-м годзе абараняліся адным з паўкапанераў ці дакаў мінскага умацаванага раёна. Ну, шкада, там няма ні лампадкі, няма ні кветачак, няма нічога. Зразумела, у 90-е гады ставілі гэты помнік, он сціплы, але туды варта прыязджаць, бо гэтыя хлопцы загінулі, каб немцы ў Мінск не ўвайшлі, проста калі там адкінуць савецкую гэту ўсю ідэалагічную мішуру. Хлопцы маладыя, ім там па 20 год было, курсанты, ну вось, насамрэч, а змагаліся да канца, і бачна па гэтай агнявой кропкі, якая, ну, знішчана, і бачна там выбухі, што там былі баі. І ввогуле ўся гэтая гісторыя, тое ж самае было 17 верасня, калі саветы перайшлі і штурмавалі гэтыя стражніцы. Пераходзілі батальёны, пераходзілі палкі пехотныя, а на стражніцы 12-15 раптам чалавек. Але ні адна з стражніц не адышла назад. Яны да канца вялі бой, шмат з іх загінула, шмат з іх, і да сённяшняга дня не ўсе магілы вядомыя. Да сённяшняга дня да мяне там польскі бок звяртаецца, ці ты ведаеш, дзе пахаванне, ці там што. Мы ўспаміны гэтыя збіраем людзей, расказваем, раптам з'яўляюцца нейкія... Бо палякі, у прынцыпе, гэта нашчадкі збіраюць інфармацыю пра сваіх сваякоў. І нашчадкі цікавяцца, і насамрэч людзі проста, которые неабыякавыя, бо, паўтаруся, ніхто, насамрэч, так не праводзіў даследаванне той мяжы з даследчыкаў, то есть ніхто так не ездзіў, як мы ездзім, збіраем, дакументуем, і ніхто не ў Беларусі, ніхто не ў Польшы. Палякі, даследчыкі напісалі там шмат монографій, кніг, некаторыя прыязджалі там на экспедыцыі, але даследаванні такіх глыбокіх не праводзілася. Гэта кепска, лічу. Сябры, мне здаецца, што ўсе за час нашага эфіру упэўніліся ў тым, што Ігор Мельнікаў гэта цудоўны суразмоўца і абсалютна спецыяліст па міжваенным часе, які валодае проста нейкай безлічу інфармацыі, да, вось. І мне здаецца, што калі у вас ёсць жаданне, экскурсія 3 кастрычніка проста створаная. 19:00. З 19:00 Нацыянальны літаратурны музей Янкі Купалы, да, проста створаная для того, каб яго паслухаць. Ігор, адзінае пытанне яшчэ, а запісвацца неяк на экскурсію трэба, ці проста прыходзіш у музей, там набываеш квіток, відаць, нейкі, а 19 да 19, так? Ну, до 19 лепей прыйсці, нікуды запісвацца не трэба, месца там усім хопіць. Проста прыходзьце, таму што час выставы абмежаваны, і насамрэч варта яе ўбачыць. Ну, будзем глядзець, што будзе далей з ёй, але насамрэч лепей прыйсці зараз і ўбачыць. Карыстаючыся магчымасцю, я вам маленькі падарунак зраблю. У меня група вайсковай гістарычнай рэканструкцыі ёсць, беларусы войску польскім. І вось да 80-й гадавіны мы зрабілі такі вось значок. І якраз, ну, насамрэч, у нас у Беларусі мала хто ўзгадаваў пра 80-ю гадавіну з моманту пачатку Другой сусветнай, а мы
якраз узгадалі, зрабілі, і кожны наведвальнік выставы якраз атрымліваў першы дзень 17 верасня бясплатны гэты значок. Ну, зараз іх ужо мала, за свае грошы мы гэта зрабілі, але варта гэта ўзгадаць і варта гэта паказаць. Ну, гэта наша гісторыя. Беларусы у войску польскім памятаць кожны. Гэта наш лозунг, варта яго прытрымлівацца. Не магу з гэтым не пагадзіцца. Ну, таксама хацелася б памятаць кожнага беларуса у тым савецкім войску, якое пераходзіла тую мяжу. У прынцыпе, усе яны вартыя таго, каб мы пра іх памяталі. Ну, і дзеля гэтага хаця б на выставу. І дзеля гэтага моя праца, дзеля гэтага і вашая праца таксама. Мы павінны захаваць нашу гісторыю, не дзеліць яе на правільную, неправільную, не дзеліць яе на недазволеную, чорную, польскую, савецкую і так далей. Так, сябры. Яшчэ раз, 3 кастрычніка Ігар Мельнікаў правядзе ў літаратурным музеі Янкі Купалы экскурсію па выставе «Мяжа была пад Мінскам 1921-1941 гады», а 19-й можна проста прыйсці набыць у музей квіток на выставу і паслухаць гісторыка, паслухаць тое, што ён раскажа пра яе экспанаты. Ну, а зараз, Ігар, нам з вами час развітвацца. Дзякуй вялікі за гэтую размову, за тое, што так цікава распавядаеце пра падзеі 80-гадовай даўніны. Дзякуй вам вялікі, што запрасілі. Да пабачэння. Пры мікрафоне працаваў Павел Свердлоў. Пачуемся на Еўрарадыё.